А ось так гук ужо ёсць. І яшчэ раз усіх вітаю. Вітаю пана Ікса і пану Наталю Палішчук. Напішыце адразу, ці ёсць шум ад вентылятара, ці чутна яго. Бо мне паказвае, што, здаецца, яго не чутна, але калі будзе чутна, я, мабыць, там якога ж што-небудзь там гука падаўлю, і не будзе яго чутна. Мне здаецца, ну, прынамсі, паказвае, што не чутна. Ну і добра, таму што спёка, самі ўсе знаеце. Таму у мяне яшчэ пэс, якому яшчэ больш спякотна, чым мне, таму ось так. Ну, галоўнае, щоб в Ютубе не было, а TikTok там пастольку, паскольку. Там, в прынцыпе, што, ну, прынамсі з таго, што я бачу, амаль што ніхто не глядзіць, так зрэдку хтось залетае. Не знаю, з чаго пачаць, таму што навінаў, насамрэч, і навінаў саміх па сабе такіх, якія маглі на штосьці паўплываць, не так шмат. Яны такія, ну, не вельмі істотныя параўнанні з тым, што власна з'яўляецца хэдлайнерам эфіру. Дарэчы, ось там будзе маячыць час ад часу, можа, тут белыя вушы такія, гэта ось пэс. У мяне тут. Ну, не страшна, што далей не зможам паглядзець і ў тыктоку, знойдзецца хто-небудзь іншы. Здаецца, там нічога не змянялася, таму там все працуе. В прынцыпе, я праверяў, час быў, таму все добра. Там давайте так хутенька прабежимся па такіх навінах, якія плюс-мінус адбыліся ў свеце, на якія можна было б звярнуць увагу. Ну, па-першае, гэта тое, што Зеленскі завітаў у Вялікую Брытанію, дзе сустрэўся з панам Залужным. Ось, што там спарадзіла таксама некаторыя мемы ва ўкраінскіх гэтых самых адмысловых мярэжах. Ось, таму ось так. Але візіт быў дыпламатычны, падпісалі там, калі не памыляюся, гэтыя угоды. Ой, як жа ж яны называюцца, старасць ужо забыўся. Бяспекавыя угоды падпісалі, таму як бы там все такое. Нічога незвычайнага там не адбылося. Ось, у гэты ж самы час Борис Джонсон, былы прэм'ер-міністр і мэр Лондану, быў у Амерыцы з візітам, дзе сустракаўся з Трампам, дзе ў іх адбылася 30-хвілінная размова, дзе, хутчэй за ўсё, Борис Джонсон пераконваў Трампа ў тым, што падтрымка Украіны для Спалучаных Штатаў ўсё ж такі будзе заставацца прыярытэтам і мае заставацца прыярытэтам, нягледзячы на ўсе, якія б там яны не былі, думкі самога Трампа на гэты конт. Пса зваты Оскар. Гэта я адказваю на пытанне пана Ікса. Ось, што там адбывалася такога цікавага яшчэ, мабыць, калі хто напіша ў чаціку, я гэта ўзгадаю, таму што так звычайна я нічога такога міжнароднага у галаву прынамсі не прыходзіць з таго, што адбылося. Але тое, што больш уплывова можа адбіць... Трамп, ой, не Трамп, Байден яшчэ пачаў увогуле тупіць і назваў пана Осціна папросту чорным чалавекам, таму што, напэўна, не мог згадаць проста яго прозвішча. Таму, калі там з кімсьці размаўляў, сказаў проста, ну, гэты чорны чалавек. Што, в прынцыпе, смешна было і незразумела, што як бы сам Байден заявляе, што ён пагодзіцца зняць сваю кандыдатуру
з выбараў з боку дэмакратычнай партыі, толькі калі там яму забароняць гэта рабіць лекары. І мяркую, што дзесь гэтая мяжа дзесь ужо поруч. Пэс ходзіць. Хтось хоча. Не знаю што. Сёння паўдня мы з ім былі на бейсболе. Ён там валяўся на вуліцы, ехаў і гэтак далей. Таму лезе. Лезе ў... Нічога сабе, што мы так... Лезе ў эфір. Пэс. Там США, в принципе, немає гідних кандидатів. Ну, як кажуть, що зараз ці вибори, вони такі більш вибори під час відсутності виборів. Тому що обирати нема з кого, але обирати когось треба. І тому все вельми складано в цьому плані. Ось, і що там? Ну, напевно, сумно, що не з ним розмовляють. Бо, звичайно, я з ним розмовляю, коли розмовляю. А зараз я не з ним розмовляю. І він, напевно, зайздрить, що я розмовляю з кимось, окрім його. Так, він казав про расове різноманіття, і тому навів приклад і сказав «чорна людина». Ну, я цілком там не пам'ятаю, що там було, але... Ну, якби, ввогуле, там не вельми по їхній этой політкоректності, ну, поділяти людей на чорних і там білих, жовтих, там, чи яких-небудь інших. Ну, все, їх там это на узровні там некого долбоебізму, тому їх там это всеагульная толерантность попросту зашкалює. Тому включай за все, що це просто висловлювання було не як приклад, а як просто немагчимасць узгадаць прозвішча. Ну, в любым выпадку Трамп гэтым будзе карыстацца і будзе на гэта ўсё ціснуць. Ну і паглядзім. Ён ужо заявіў, што ён як бы 100% прыняў на сябе гэты цяжар кандыдата ад рэспубліканцаў, таму там-то ўсё ўжо вядома. Так ва ўсёму павінен бути здаровы глузд. Ну, так, але гэта, ну, насамрэч некаторыя, вось, гэтая самая талерантнасць, так званая, як і дэмакратыя, яны пачынаюць зараз сябе ўжо самазнішчаць. Вось, бо вось гэтыя усялякія гэтыя якіх гендеры, і вось гэта вось нашэнне з гэтымі гендерамі, як там з перапелінымі яйкамі, ну, гэта стае папросту, ну, клоунадай. І дазвол, калі не памыляюся, дазвол мужчынам, якія вырашылі, што яны цяпер жанчыны, удзельнічаць там у некаторых спаборніцтвах, як жанчыны. Ну, гэта ўвогуле смешна. Дарэчы, у адным з выпускаў Южнага парку ёсць там такі, это самае, якраз цэлы эпізод, прысвечаны таму, што там ёсць такі персонаж, як моцная жанчына. І там адзін з яе былых хлопцаў, ну, такі яшчэ качок, ось, вырашыў яе прынізіць і там за тыдзень да нейкіх там міжнародных гэтых жаночых спаборніцтваў заявіў, што ён жанчына. Ось, і перамог там гэтую моцную жанчыну ва ўсіх відах, ва ўсіх праграмах, дзе яна прымала ўдзел. Ну, і гэта той самы абсурд, да якога даводзяць усялякія гэтыя перабольшанні з талерантнасцю
адчуваннямі і гэтак далей, хто там кім сябе адчувае і в які перыяд часу. 45 гендеров, хаця якщо при цих гендерах мяне будуть називати каралём эльфів, я за, бо я себе так відчуваю. Ну, гэта, ведаеце, мне і відэо часто вылетало у тиктоцы, дзе сядзяць усе там нейкія гендерныя гэтыя прадстаўніцы, і ну і насупраць там мужчына, ну, такі у годах уже, і ён кажа, а чаму я, ну, у яго белый колер шкіры, і ён кажа, чаму я не магу адчуваць сябе цемнаскурай лесбіянкай. Скажа, я адчуваю сябе цемнаскурай лесбіянкай. Ось, на що там йому починають там посміхатися, що як ви ж не можете бути темноскурой лесбіянкою, по-перше, ви ж, у вас белая шкіра. І він каже, а яка різниця, якого кольору мені шкіра, коли я так відчуваю. Ось, тому все гэта даведзена ўжо да такога ўзроўню абсурду, ўжо даведзена. Тут нават не трэба даводзіць, што, ну, як бы гэта смешна. Дарэчы, яшчэ было такое, што хлапчына адзін, ну, было відэо, патрапіла, дзе хлапчына далучыўся да канферэнцыі у Зуме, там ці дзе там была адкрытая такая група з відэо, з відэасувязю гэтых толстых людзей. І ён прыйшоў туды, далучыўся да гэтай канферэнцыі, кажа, мяне там зваць так-то, я адчуваю сябе там 200-кілаграмовым чалавекам. Вітаю пана Алексея Кузьміцкага ўсю тиктоку, чалавек, які зможа нам сказаць, ці ўсё там нармальна з гукам у тиктоку. Ось. І таму, як бы, і всім гэтым жирухам вакол раптам стало некомфортно, што вось такі нежирны, скажем так, чалавек, мужчына, ось, прысутнічае на іх гэтай канферэнцыі, відэаканферэнцыі, таму што ён адчувае сябе 200-кілаграмовым мужчынам. Ось, таму, ну, все гэта так, ось, з гукам все добра на тиктоку, таму працягваю. Таму все гэта вельмі так, ну, мне, прынамсі, можете лічыць мяне там кансерватарам, праворадыкалам, там, ці яшчэ кім-небудзь, але, ну, гэта ўсё, ось, ўсё, што на ўзроўні адчуванняў, гэта смешна. Гэта смешна, таму што ўзровень адчуванняў нічога не дае, ні на што не ўплывае. Напрыклад, я могу сказаць, што я адчуваю, што я магу паціснуць штангу 200 кілаграмаў. Але ці пацісну я ад гэтага штангу 200 кілаграмаў? Увогуле не. Таму што я не пацісну 200 кілаграмаў. Увогуле не так шмат людзей у свеце ёсць, якія могуць паціснуць штангу 200 кілаграмаў. Ну, таму адчуванні унутрашнія, там, знешнія, будзе-якія адчуванні і рэальнасць, гэта просто розныя бакі, якія не могуць нават, ну, ніяк сутыкацца, таму што яны папросту розныя. Так, калі да мене тэлефануюць і пытаюць, як да мене звяртатися, завжди кажу, моя каралева. Раз з прывату, так 5 хвілін і названню. Рекомендую, паспрабуйте. Ну, і, напэўна. Звычайна, калі мяне такое пытаюць, мяне пытаюць, ці магу я да вас звяртацца, Іван. Потом, напрыклад, договор складзены на маё імя, і я там тэлефаную, іх высвечваюць там мой тэлефонны номер, які прывязаны да гэтага договору, і яны пытаюць, ці сапраўды я той Іван, які там у договоре прапісаны. Таму, як бы, я так не жартую. Але калі там селякі, гэта я ж памятаю, у Беларусі яшчэ калі быў, там частенька тэлефанавалі, запрашалі там на быццам бы нейкія мерапрыемствы, дзе быццам бы будуць раздавацца нейкія падарункі, і там яны звычайна штосьці спрабавалі уцюхаць, там які-небудзь посуд,
там ще що-небудь, там які-небудь там подушки, ковдри, там, ну, що-небудь такое. І починався телефонування, це завжди починалося одними словами. Я дотелефонувалась до Івана у Мінськ, і ось по этой фразе я просто детектив, що це за такое, і хто телефонує, і з якої нагоди, і казав, каб яны гарэлі ў аду, гарэлі ў пекле, і яны, і іхныя дзеці. Ось. Ну, пасля 2 такіх праклёнаў хутчэй за ўсё спрацавала, таму што яны мне больш не тэлефанавалі. На жаль, тут ва Ўкраіне, калі мне тэлефануюць сялякія казіно, тэлефануюць гэтыя аўтаадказчыкі, таму што там не чалавек мне кажа: «Пане Іване, у вас з'явілася магчымасць атрымаць бесплатных 100 фрыспінаў у нашым там космаглоце». Ну, умоўна кажучы. Ну, зразумела, што гэта не жывы чалавек кажа, таму як бы праклінаць сэнсу не мае. Таму просто кладу слухалку. Ось так, ну, ад Байдена зайшлі да рекламы космолотаў праз тэлефоны. Так, дарэчы, пакуль там не забыўся, справаздачу для Алексея Кузьміцкага за 50 гривень, якія вы надаслалі мне на мінулым стрыме, я набыў сабе 2 пакеты малака. І з гэтымі 2 пакетамі малака я бадзяжыў гэты, як его, пратэін. Пратэін бадзяжыў з гэтым малаком. На 4 дні выстачыла. Дякую вам за гэта вялікі. Дарэчы, калі хто-небудзь хоча скінуцца мне на малако для пратэіну або на абезжыраны кісламалочны сыр, ён жа тварог, вось картка, можете сюды скінуць што-небудзь. Што яшчэ з навінаў? Дарэчы, я ж хтось сачыць там за гэтым ведае, але хто не сачыць за тэлеграмам, ён, мабыць, і не ведае. Але у мяне з'явілася ось такая кніжка. Ну, як кніжка. Пасведчанне. Пасведчанне асобы, яка патрабуе дадатковага захісту. Бачите? Это я. Ось, а гэта азначае, што я цяпер рэзідэнт Украіны. Я адразу скачаў Дзію, і як не дзіўна, Дзія падцягнула мой нумар платніка падаткаў, што ўжо добра. Ось, а іншых дакументаў пакуль што ў мяне, в прынцыпе, не мае. Таму што гэты дакумент Дзія не кантачыць з ім, але бліжэйшым часам, як бліжэйшым, 10 тыдні 2, напэўна, спатрэбіцца, каб гэта рэалізаваць, я змагу атрымаць закардонны, ён жа замежны пашпарт, і гэты замежны пашпарт ужо будзе адбівацца ў Дзіі, і праз гэты ж замежны пашпарт, калі я не памыляюся, я змагу адкрыць і манабанк сабе. Прынамсі я сабе так сабе гэта уяўляю. Ось, але калі не змагу, тады не змагу. Але я мяркую, што я змагу. Што будзе добра. І будзе не вось гэтая ось уіта, а будзе такі QR-кодзік. Ось тут, хутчэй за ўсё. Ось, і можна будзе мне туды закідваць на пратэін. Не, у Польшу на клубніку я пакуль што не збіраюся, але з'ездзіць у Еўропу у мяне ёсць планы. Мабыць, там па рэабілітацыі я штосьці змагу знайсці, бо там знаёмыя ў свой час мяне прапаноўвалі. Але, ну, я тады быў невыездны. Ось, зараз буду выездны. Да таго ж, мабыць, трэба яшчэ будзе візу атрымаць, таму што я ж па безвізе украінскім я ездзіць не змагу.
мне трэба будзе віза, трэба будзе польскую візу зрабіць гуманітарную, і там, мабыць, тачкі тыя ж самыя ганяць. Бо там за перагон тачак, дарэчы, калі вы не ведаеце, людзі грошы атрымаюць. Некаторыя нават такія нармальныя грошы атрымаюць. У Еўропе я быў у Польшы. Я быў у Польшчы я быў у Чэнстахове, але там я быў не больш за сотні. Потым я быў у Варшаве, у Гданьску і у Вейхерова. Гэта дзесь 50 кіламетраў ад Гданьску. Гэта там я. У 19-м годзе я там быў на працы. Я там працаваў. Таму ось так. Гэта ўсё, дзе я быў у Еўропе. Далей я не памятаю. В прынцыпе, Беларусь гэта таксама Еўропа. Там я быў. Ось, таму пакуль што планы ось такія. Мабыць, яшчэ, калі ўсё будзе добра, уладкуюся гэтым. Бачу гэтую аб'яву на Work.ua, што якомусь там кіраўніку у дэтэку неабходны вадзіцель з магчымасцю выезду за мяжу. Гэта просто мой варыянт. Так, Алексей Кузьміцкі, Іван, я сам без усялякіх дазволаў, але ж у мяне дачка грамадзянка Украіны, за вас рады. Ну, калі ёсць грамадзяне, дачка грамадзянка Украіны, то ўжо добра, ўжо падстава, прынаймні, знаходзіцца на тэрыторыі Украіны. Бо па сутнасці, як бы, у меня няма падставаў быць ва Украіне, в плане того, что у меня тут ни родичаў, никого нема. Так, вітаю, Варшавская ТЦК до нас тут заруліла. Дарэчы, я ввогуле не чакаў, што атрымаю саме такую кніжку. Я нават не знаў, што такая існуе. Я планаваў, як звычайна, даюць пасведчанне біжанца, уцекача. Але, відаць, ДМС вырашыў, як кажуць, падзаебаць просто ўсе іншыя структуры сваёй разнастайнасцю дакументаў, якія яны могуць выдаваць грамадзянам іншых краінаў. Так, зараз я вам тут на ютубчыку рэкламу прыберу. Ось, і таму выдалі мне ось гэтае пасведчанне асобы, якая патрабуе дадатковага захісту. Ось, не мае паставы, на жаль, але для міграцыйнай гэта пофіг. Ну, я думаю, там можна праз тое, што ў цябе родзічы, папросту грамадзяне Украіны, прычым блізкія, а дзеці, здаецца, лічацца блізкімі родзічамі. Таму, як бы, прынамні не тое, што там грамадзянства атрымаць, але там ВНЖ, ПМЖ якое-небудзь атрымаць увогуле без праблемаў, як мне падаецца. А калі яшчэ не ў Кіеве, то увогуле можа бачу гэтым праблем. Барселону, дарэчы, якраз мне прапаноўвалі ў Барселону дзесь зімой, і я тады быў невыязны, і все было складана. Ось, Алексей Кузьміцкі, скажу, 4 гады не можа нічога зрабіць. Насамрэч не знаю, я не у юрыдычнай плашчыні ў гэтым плане я не падкаваны, таму што я просто звярнуўся ў арганізацыю права на захіст, і яны просто там са мной працавалі, там зрабілі там все неабходныя анкеты, надаслалі гэта ўсё там у ВКБ ААН. Ось, яны там далі мне, ой, тут шусці стая варон заляцела у двор. Яны далі мне там гэты аанаўскі абарончы ліст, і потым ужо і дапамаглі там скласці, прынамні надрукаваць усе неабходныя дакументы, якія было патрэбна падаваць у гэтую самую, у ДМС. Ну, 9 месяцаў, і я атрымаў гэтую кніжку. У аўторак паеду там з прадстаўнікамі Ракады, это фонд благадзейны, які займаецца уцекачамі. Паеду за Кіеў, ну, на левый берег. Ось, у ЦНАП,
Там мяне будуць рэгістраваць, я буду зарэгістраваны. Здесь, як мне сказалі, тыдзень трэба будзе чакаць, каб атрымаць гэты лісточак з рэгістрацыяй. Ось, і калі я буду ўжо зарэгістраваны, у мяне будзе месца пражывання, прынамсі такое, месца рэгістрацыі пражывання. Ось, тады я зможу пайсці зноўку ў ДМС і атрымаць там замежны пашпарт. Ось, і замежны пашпарт уже мае падцягнуцца ў дзію, і все будзе класна. І тады я ўжо змагу падаваць на візу на якую-небудзь там і все астатняе. Так, Іван, ты падаваў як уцекач, а я не магу. Так, трошки розная сітуацыя. Ну, насамрэч, у мяне таксама там усе мае гэтыя розныя сітуацыі, яны ускосныя. Бо, скажем так, прямых пераследаў на тэрыторыі Беларусі, прям прямых, ось там вырваўся, так, з вязніцы КДБшнай і уцёк на тэрыторыю Украіны. Насамрэч, все было не так. Ну, там шмат чаго было ускоснага. А дабіў я гэта все ўжо тут ва Ўкраіне, калі тут пачалася поўнамаштабная вайна, і тады ўжо все стало зразумела, што тут уже дакладна мне у Беларусь як бы все, шлях заказаны у адным накірунку. Таму ось так, давайте пачытаем ваши каментары тут трошки. Вітаю, найгарнейшую кніжачку на свеце. Ну, напэўна. Дарэчы, я запытаў, у чым адрозненне ось сама асоба, якая патрабуе дадатковага захісту ад таго ж самага уцекача. І, в прынцыпе, ніякіх адрозненняў няма, акрамя таго, што атрымаўшы уцекача, праз 2 гады я магу падаць дакументы на грамадзянства. І статус уцекача ёсць падставай атрымання грамадзянства Украіны. Вось гэтая кніжка і вось гэты вось самая асоба, якая патрабуе дадатковага захісту, не ёсць падставай для атрымання грамадзянства праз 2 гады пражывання ў Украіне. Але, в прынцыпе, я думаю, што якщо що, то закон пра падвойнае грамадзянства прымуць, пра падвойнае грамадзянства для добраахвотнікаў прымуць значна раней, чым праз 2 гады. Ось, калі я яшчэ дажыву гэтыя 2 гады, таму што жыцця бянтэжнае. Ось, і таму я на гэты конт не перажываю, таму што не было маёй уласна там мэтой праз там які-небудзь час атрымаць украінскае грамадзянства. Калі я змагу атрымаць гэтае украінскае грамадзянства, не шкодзячы майму беларускаму грамадзянству, я гэта зраблю папросту без пытанняў. Ось, таму што з Беларусі ўсё ж такі, нягледзячы нават на тое, што я не перакананы, што я дажыву да майго павяртання ў Беларусь, але тое, што гэта можа не адбыцца, не азначае, што пра гэта не варта планаваць. Прынамсі так, павярхоўна. Так, паэлья, море, солнце, гауди, креветки. Это все Испания. Так, красивые испанки, але я не вывучаў испанский. Я вывучаў английский и вывучаю его я на ўзроўні таким павярхоўным. Так, ну і пан Тамашевич, знаєш, що Київ тільки на правому березі. Ну так я ж знаю, я ж особа, яка потребує додаткового захисту. Жив би на лівому березі, я б там отримав би біженця. Біженця, утікача з лівого берега направо. В хуткім часі з'являться такі посвідчення. Посвідчення утікача з лівого берега на правий. Ой, смешно, конечно, да. Ой. Так. Давайте трошки про
Фарион покинем на самый конец, потому что там, хутчэй за ўсё, гэта ўсё зацягнецца надолго. Паразмаўляем пра тое, што там датычна Беларусі адбываецца, таму што ўсё вельмі смешна. Прынамсі мне, беларусам не смешна, а мне просто смешна, я просто угараю, таму што здаецца, і Літва, і Латвія, і Эстонія на працягу тыдня забаранілі ўезд на тэрыторыю сваіх краінаў транспартным сродкам на беларускіх нумарах. І адразу всялякія вечоркі, ціхановскія, а вось літаральна сёння, літаральна десь гадзіну таму я прачытаў навіну, што Зянон Пазняк таксама выказаў сваё фе з нагоды таго, што вось гэтыя вось краіны лічаць, што людзям, якія катаюцца з Беларусі на беларускіх номерах у Еўропу, у Еўропе уласна рабіць няма чаго. З чым я уласна цалкам згодны. Таму што ні Зенон Пазняк, ні Франак Вечорка, ні Святлана Ціхановская, ні якія-небудзь яе дарадцы, ні Павал Латушка, ніхто з гэтых пералічаных не можа гарантаваць, што хто-небудзь адзін з тых, хто на беларускіх нумарах можа перасекаць дзяржаўную мяжу Літвы, Латвіі або Эстоніі, не будзе з'яўляцца засланым агентам КДБ або якой-небудзь іншай, не факт, што нават і беларускай структуры. І калі яны не могуць гэтага гарантаваць, якога хуя яны распускаюць свае хвасты. І мне, напрыклад, невядома, чаму усе гэтыя палітычныя ці каля палітычныя, ну тут хто на што вучыўся, персанажы лічаць, што гэта уцісканне, што параўнанне беларусаў, дакладна не параўнанне, а зроўненне у статусе беларусаў да статусу расейцаў у Еўропе, гэта абраза. Гэта абраза, гэта непавага і гэта ўвогуле недэмакратычна. Ось, усім гэтым пиздаболам я хочу сказаць, што нападаць на краіну суседа і прадастаўляць для гэтага сваю уласную тэрыторыю, ось гэта ёсць неэтычна. Ось, таму казаць пра тое, што параўнанне, дакладней, зраўнянне беларусаў у статусе як і расейцаў, гэта неяк дрэнна для Еўропы. Для Еўропы гэта ўвогуле не дрэнна. Таму што ў Еўропе і так зашмат всялякага смецця расейскага, всялякіх памыек, якія паддаюцца расійскаму ўплыву за расійскія ж грошы. І все гэтыя структуры існуюць у Еўропе ўжо не адзін дзесятак, і нават ужо там, ну, наўрад ці, мабыць, некаторыя і сотні ўжо гадоў існуюць у Еўропе і маюць уплыў, атрымліваюць за гэта грошы і сруць у головы талерантных еўрапейцаў. Назовем іх так, каб не ўжываць больш такое грубае і абразлівае слово. Ось, таму усе гэтыя спробы сказаць, што не трэба абмяжоўваць сама беларусаў, давайте абмяжоўваць рэжым. Ну, а як бы якім чынам? Якім чынам вы хочаце абмяжоўваць рэжым і ўплываць сама на рэжым, не абмяжоўваючы беларусаў? Так можна дайсці да таго, што попросіць там Польшу зняць Лукашенко, змяніць Лукашенко. Ну, такога ж узроўню папросту прапанова. Сказаць там Дуде, господар Дуда, скажите Саше, чтобы он уходил. Потому что мы устали. Ну, гэта смешна. Выглядае смешна. Гучыць яшчэ больш смешна. А на палітычным узроўні гэта ўвогуле, не знаю, як гэта, палітычны канфуз.
Ось тому, що дотичиться діїв, які приймають європейські країни для оборони своєї власної території від російського впливу і можливих російських агентів, я лічу цілком правомірними. І як громадянин Білорусі, який пересовується на транспортному сродку з білоруськими номерами по Європі, частиною якої з'являється Україна, не бачу нічого дренного. Тим, що я на гэтых самых беларускіх нумарах не змагу заехаць у якую-небудзь з гэтых вышэй пералічаных краінаў. Не маю нічога супраць. Таму, як бы, все гэта такое, як чарговая палітычная нагода. Чарговая нагода пра штосьці ляпнуць на быццам бы высокім узроўні еўрапейскім. Так, правільна наш не пачаў яшчэ крычаць пазняк, але ён уже ляпнуў адзін раз, яму гэтым ткнулі ў твар, і з таго часу ён на гэты конт маўчыць. Ось, хто не ведаў, я не памятаю, ці было гэта ў мяне дзесь на эфірах, здаецца, было, я ужываў. На адным з там інтэрв'ю, якія Зенон Пазняк даваў, ён сказаў, што там статус Вільні можа быць там перагледжаны, і гэта можа быць агульным нашым з Літвой беларускім горадам. Ну, это смешна, пераглядаць статус гораду іншай краіны на карысць Беларусі, на карысць нацыі, якая, ну, не гледзячы нават на тое, што адбываецца ў краіне, нацыя папросту, ну, нацыя слабая. Просто слабая. Так, ёсць моцныя персанажы, прадстаўнікі гэтай нацыі, але, як кажуць, сярэдняя тэмпература па палаце, яна ніжэй за плінтус. Ну, нацыя слабая, якая самастойна не можа нічога вырашыць. І хай там можна, канешне, казаць там у выпраўдоўванні, што там знішчалі там і эліты навуковыя знішчалі, і гэтых інтэлігенцыю знішчалі, і навуковыя установы знішчалі для таго, каб зрабіць беларусаў сама такімі вось неразумнымі, не ўмеючымі разважаць самастойна у сваёй большасці. Выбачце. Ось, і сама гэтай мэты Расія дасягла. Па сутнасці, што большасць беларусаў сталі такімі безвольнымі, якія, абы не было вайны. Всё, што іх зараз хвалюе. Ось, таму гэта вельмі сумна. Так, а беларусы будуць прымаць учасць в Алімпійскіх іграх. Дарэчы, я чуў, здаецца, 16 чалавек. 16 спартоўцаў будуць прымаць учасць у Алімпійскіх гульнях пад нейтральным сцягам. Пад белым, там, ці які? Белы, здаецца, з кольцамі, з гэтымі, з алімпійскімі. Вось, здаецца, ці 16, ці 14. Дакладна, ну, не больш за 20, гэта дакладна, там, що я там дакладна не памятаю, але там будуць прадстаўнікі Беларусі. Так, заброньованы від мобілізації працівник цирку, вітаю, так само, живі Білорусь, живі вечно, конечно ж. Дуда такий, Саша, уходи, лол. І Саша такий, ну ок. І що робити? Ну, такое не будем. Знаешь, там, так не больше як жарт, тому що там, 250 тисяч білорусів гуляло по Менську, кричало
уходи, і у выніку самі пайшлі на завод круціць гайкі, каб Лукашенку было за што запраўляць верталёт, на якім ён за гэтым усім назіраў з вышыні птушынага палёту. Це у вас не алергія часам можа лератидин выпіць? Не, гэта не алергія, гэта пропеллер дуе і щекочить мне нос. Ну, до того, что тут яшчэ сабачай шерсці купа лётае. Потым, калі ён адсюль выйдзе, трэба будзе тут якуюсь генеральную чистку, якую-нибудь щётку набыць, каб гэта ўсё пачышчаць. Але гэта зараз всё пропеллером туды заганяе, мабыць, які-нибудь кут загоніць, там всё гэта скатаецца ў один комок, і можна будзе сабраць і выкінуць. Ось таму ось так. Гэта што датычыцца ось такіх ось беларускіх навінаў. Ну і давайте да хедлайнеру, калі можна так сказаць. Забойство Ірыны Фарыон. У Львове літаральна на гэтым тыдні, некалькі дзён таму, была забіта Ірына Фарыон. Для беларусаў, напэўна, якія не знаюць, хто такая Ірына Фарыон, гэта як пазняк напрыканцы 80-х, пачатку 90-х. Гэта Дон Кіхот, які змагаўся не з паветранымі млынамі, а паветранымі млынамі якога была расійская мова. Гэта ось такі чалавек, якога мэтой ўсяго ягонага жыцця было знішчэнне і выкарэненне сама расійскай мовы з украінскага суспільства, з украінскага грамадства, супольнасці і ввогуле адусюль з Украіны ва ўсіх праявах, ва ўсіх сферах дзейнасці і гэтак далей. І яшчэ яна была выкладачкай, выкладала там у якімсь універсітэце. Я, на жаль, не быў фанатам Ірыны Фарыон, таму не могу сказаць там у якім сама, але там я нават адтуль звальнялі, але потым зноў аднаўлялі на пасадзе, таму што там праз суд яна давадзіла, што як бы падставаў для звальнення не было. Ось чалавек легендарны насамрэч для Украіны, і сама таму і сумна, што такі чалавек быў гэтай самай Украінай страчаны. Ось таму што наўрад ці бліжэйшым часам з'явіцца які-небудзь іншы з такой жа, як гэта сказаць, хто з такім жа ірвеннем будзе змагацца з расійскай мовай, не гледзячы ні на што. Бо як бы можна любіць Ірыну Фарыон, можна не любіць Ірыну Фарыон, можна пагаджацца з некаторымі яе выказваннямі, можна не пагаджацца. З некаторымі я, уласна, не пагаджаюся, але гэта не азначае, што я іх не падзяляю. Бо як все звычайна там узгадваюць, што адвісла, што Ірына Фарыон там была там ледзь там не нацысткай, падзяляла там, уносіла толькі раскол у супольнасць, у грамадства, тым, што падзяляла на ўзроўні моўным гэтае самае грамадства. Ну і самай такой абуральнай заявай яе было тое, што яна сказала, што тыя украінцы, нават яна іх не украінцамі называла, а
ну, тыя прадстаўнікі збройных сіл Украіны, якія в тых самых акопах размаўляюць расійскай мовай, не могуць называць сябе украінцамі, таму што ўжываюць мову вораг. Ось, і я не згодны з гэтым самым выслоўліваннем, але я яго падзяляю. Як гэта працуе, я вам патлумачу. Літаральна, ось таксама на гэтым тыдні у адным з тэлеграм-каналаў валанцёрскіх напісалі, ну, звычайна, дзе публікуюць всялякія там звіты пра тое, што там хтось щось надсылаў, хтось щось там замаўляў, ось, і у якасці звіта была напісана історыя пра тое, як група выведкі з хлопцаў, якім не было і 25 гадоў, пайшлі ў выведку, і все яны загінулі. І таму, як бы, яны не маглі атрымаць там пасылкі, якія ім адпраўлялі, і іх пасылкі, гэтыя пасылкі атрымалі пабрацім. Як сталася так, што яны загінулі? Расейцы пераапрануліся у форму Украіны, у піксель, што ўвогуле не ўпершыню адбывалася, і пад гэтым прыкрыццём змаглі патрапіць у тыл і, уласна, гэтую групу выведкі цалкам знішчыць і расстраляць. Ну, не ведаю, якім чынам там знішчылі, расстралялі, закідалі гранатамі, там, неважна, у які спосаб, але галоўнае, што іх знішчылі. А цяпер давайце ўявім такую сітуацыю. Ці магчыма было гэта, калі б ніводны украінец і ніводны прадстаўнік збройных сіл Украіны, ну, таму што без большасці гэта украінцы, вельмі мала іншаземцаў, ніводны украінец не размаўляў па-расейску. Ці ўяўляеце вы, што вось такая вось ДРГ, скажем так, расійская, пераапранутая ў нават украінскую форму, змагла бы рэалізаваць вось гэтыя свае спробы па знішчэнню выведковых груп. Наталья піша, што сумныя вочы. Ну, мяне не могуць быць не сумныя вочы, калі я распавядаю пра людзей, якія аддаюць сваё жыццё за тое, каб я вось тут сидзеў пад лямпай, пад дуйкай і шосьці вам распавядаў. Ось. І ось калі б усе збройныя сілы Украіны размаўлялі па-украінску і ўвогуле не зналі расійскай мовы, ну, прынамсі, не зналі не ў тым, што там не разумелі, а ў плане не ўжывалі яе ніколі ў жыцці. Гэта тое, чаго намагалася Ірына Фарыон. Калі б яны так карысталіся мовай, ось, уласна, украінскай, і ніколі не карысталіся расійскай, адрозніць украінскага ВРА ад расійскага было проста ось так. Па першаму ж расійскамоўнаму слову можна было б зразумець, што гэта расійская ДРГ. Але, улічваючы, што ёсць прадстаўнікі збройных сіл Украіны, якія ўжываюць расійскую мову, такія сітуацыі трапляюцца. І, ну, зразумела, што гэта не сітуацыя таго, што вось там, што можна змяніць літаральна вось зараз. Бо гэта варта было змяніць там яшчэ там у 90-х годах, калі Украіна атрымала незалежнасць, каб усе людзі пачалі размаўляць на украінскай мове. І тады, напрыклад, зараз бы, калі пачалася гэтая вайна, любая расійская ДРГ папросту бы не мела б ніякага успеху
просто тому, што як бы, ну, таму што яны не ўмеюць размаўляць па-ўкраінску. Ось, але гэта не так. Сама ось з гэтай прычыны я падзяляю вось гэтае выслоўліванне Ірыны Фарыён, што як бы украінцы маюць размаўляць па-ўкраінску. Таму што яны украінцы. Гэта іх ідэнтыфікатар. Ось, а калі яны размаўляюць па-расейску, то любога расейца, які размаўляе гэтак жа сама па-расейску, яны могуць ідэнтыфікаваць за украінца. Калі ён апрануты як украінец, калі ён штосьці кажа, быццам бы як украінец. Таму вось у гэтым вось прагненні Ірыны Фарыён, каб усе ўкраінцы размаўлялі выключна па-ўкраінску заўсёды і паўсюль, у тым ліку і ў акопах нават, не кажучы ўжо там пра кухні, двары, пад'езды і гэтак далей. Ну, гэта добрае прагненне, і я не магу з гэтым, ну, не пагаджацца. Ось, але, скажем так, з кропкі гледжання таго, што ёсць насамрэч, і тое, які ўплыў Расія там робіць зараз на Украіну, на акупаванай тэрыторыі Украіны, на гэтыя ж самыя тэрыторыі Украіны яшчэ да таго, як яны былі акупаваныя. Ось, гэта ўсё як бы выклікае такі сум. Таму што ось нават Наталья піша, што у нас в Донецкой области каждую добу после прилетов погибают люди. И на фронте много погибает воинов. Дивно, что прозраз украинские слова з расійскімі. Ось, што, дарэчы, пацверджае думку Ірыны Фарыён, што украінцы маюць размаўляць украінскую для таго, каб іх можна было папросту адрозніць ад неукраінцаў. Ось, для таго, уласна, мовы у кожнай нацыі ёсць свая мова. І як адрозніць адну нацыю ад другой па мове, на якой размаўляе прадстаўнік гэтай нацыі. Ось, таму все гэта вельмі сумна. Забойства зразумела, што гэта там не нейкая там, нават не было спробы там прыхаваць быццам бы пад якую-небудзь там грабеж ці яшчэ што-небудзь там пад выпадковую смерць, выпадковае забойства. Ну, папросту знайшлі там якога-небудзь чалавека, які за пэўную суму грошей на гэта пагадзіўся. Таму што з той інфармацыі, прынамсі, якая да мяне дайшла, там нічога такого не хавалася, чи там чалавек там просто на прымітыўных гэтых спробах неяк прыхаваць сябе спрабаваў надаць сабе магчымасць не быць ідэнтыфікаваным. Я больш чым перакананы, што гэтае забойства заказное. Ось, ці заказаў яго офіс прэзідэнта, дакладна магу сказаць, што не. Таму што Фарыён не была ворагам офісу прэзідэнта, не была там парахаботкай, таму што толькі парахаботы супраць таго, скажем так, прэзідэнцкага строю, які ёсць зараз. Ось. І зразумела, што улічваючы тое, што асноўным і ворагам была расійская мова, нескладана, скажем так, скласці 2+2 і зразумець, адкуль, скажем так, у гэтай гісторыі растуць рукі. А рукі у гэтай гісторыі растуць досыць далёка, таму што Расія, пачынаючы яшчэ з царскай Расіі,
заўсёды знішчала сваіх палітычных ворагаў. Палітычных ворагаў, незадаволеных, нейкіх такіх з будь-якімі бунтарскімі настраямі. Таму што Расія ніколі не лічыла неабходным кагосьці ў чымсьці пераконваць, таму што мела магчымасць працаваць з кропкі гледжання сілы. І навошта кагосьці пераконваць, калі яго можна папросту закатаваць, знішчыць або зрабіць што-небудзь такое, каб ён перастаў існаваць. Што значна танней па вытратах і хутчэй па часе. Наталя піша, што я можу пісати на українською, що дивно, на українською. Я тільки розмовляти не можу. Українську мову розумію. Свої вбили. Ну, наприклад, я з недавнього часу відкрив собі можливість, при тим, що я білорус, відкрив собі можливість і писати українською, і розмовляти українською, і розуміти українською. Ну, розуміти українською я почав майже з першого дня, як тільки я перетнув кордони Білорусі і України, тому що українська не така складна, і вона дуже подібна на білоруську. Але саме розмовляти українською і писати українською я почав значно пізніше. Десь з місяць або, ні, більше, ніж місяць. 2 місяці тому десь. Я почав писати і розмовляти українською. І як виявилося, це не так складно, як це було в мені в голові. Тому ці люди, які живуть в Україні, які вивчали українську в школах, яку я в школі не вивчав, але я можу розмовляти українською, писати українською і розуміти українською. І коли така людина, яка вивчала українську в школі, яка жила в українському суспільстві, де принаймні державні канали радіомовлення українською мовою, і казати, що ось в мене є складнощі з чимось там пов'язаним з українською мовою, мені це смішно. Мені, білорусу, які в цій країні тільки 3 роки, 2 з яких на війні майже. Ладно, не 2 з них під час війни, і рік з них на війні. Ну, це смішно. Коли хтось українець каже, що в нього є якісь складнощі з українською мовою. Ну, це... Я не знаю, як про це казати. Навіть спеціально українською кажу, щоб ви побачили, що це не там якісь там громкі висловлювання, як в Гончаренка, коли він доривається до трибуни в Верховній Раді і там щось кричить. Ну, я вам кажу, що я розмовляю, пишу і розумію українською. Я навіть читаю книжки українською, щоб поширювати свій словниковий запас. Це перша книжка, яку я прочитав українською. Бачите? Перша в моєму житті книжка, яку я прочитав українською. І, напевно, друга книжка, яку я взагалі прочитав в житті. Тому що я, звичайно, не читаю книжки, а я в свій час підсів на аудіокниги. Ось. І тому... А зараз у мене буде друга книжка. Ось така.
книжка українською. Це Скрябін. Я, Побєда і Берлін. Ось, це буде друга моя книжка. І третя буде, це Стефан Цвейг. Вона трішки далеко лежить. Стефан Цвейг. Це я взяв у господарів, до речі, цього песа. Бо вони запитали, там, що, мабуть, ще потрібно. Я там сказав, що там треба там які-небудь чесалки для песа. Ось, і сказав, що якщо є будь-які українські книжки на українській мові, якщо є Шевченко, наприклад. Бо я дуже хочу почитати саме вірші українською. Ось, тому що, якби, з прозою там більш-менш, але все одно я читаю Скрябіна, і я бачу, що є слова, яких я не розумію, тому що я їх просто ніколи не чув. Не бачив. І ось про цю літературу українську я можу побачити ці слова із контексту тексту, можу зрозуміти, що ці слова означають. Тому коли будь-хто народився чи жив на території України, вивчав українську мову в школі і каже, що мені є складнощі з українською мовою чи то в письмі, чи то в вимовленні, для мене це смішно. Так, зараз тут щось хоче цей TikTok перевірити мене на бота. Зараз я тут декілька маніпуляцій зроблю. О, все добре. І повертаємося до моєї державної мови, до білоруської. Так, зараз почитаємо трошки. Наталя пише, що книжки я читаю з дитинства українською, і фільми люблю дивитись українською. Мой герой Олесь Довбуш. На жаль, я такого не знаю. А на днях я поглядів перший раз фільм українською мовою. Перший раз я спробував десь год тому поглядіти фільм на українській мові, і це було про некий фільм там про вікінгів. Ось, воно там почалося, і там головний вікінг повернувся там з некого свого там походу, і він йшов през эту вёску, про селище, і всі вибігали його вітати і кричали «Слався пані господару». Ось, я просто заржав з цього всього, тому що саме так, напевно, вікінги і кричали. Коли вітали, «Слався пані господару». Тому на гэтым прагляды украінамоўнага кіно на той момант для мяне скончыліся, а зараз я ось папросту, калі ёсць час, спрабую украінамоўнае кіно глядзець, папросту каб пашыраць, па-першае, свой слоўнікавы запас, а па-другое, гэта навучыцца правільна вымаўляць. Бо адны людзі адны і тыя ж словы вымаўляюць трошкі па-рознаму, таму я спрабую і ў гэтым плане таксама расці. І Ірына Фарыён тут ні да чаго. Гэта, уласна, маё гэта самае жаданне такім чынам развіваць свае пазнанні украінскай мовы. Так, давайте про ваши комментарии. Я адмыслова там не читал, как бы не сбиться с думки. Так. Ось по цій ситуації можу сказати тільки одне, що робить СБУ і поліція. Оце показує, що в принципі любому діячу можуть спокійно розстріляти в під'їзді. Ну так про гэта ніхто і ніколі не казав, що там немагчыма. Бо любого чалавека можна забіць.
І паверьце, я ведаю, насколькі гэта лёгка зрабіць. Калі вы думаеце, што забіць чалавека гэта складана, мабыць, там каму-небудзь гэта можа быць псіхалагічна складана. Але ён щось хоча. Трэба, напэўна, хутка ісці яго гуляць, але рана. Ще эфір. Таму гэта увогуле не складана. Забіць чалавека не складана. І для гэтага там не патрэбна нават гэта агнепальная зброя. Так. І це лякає. Але ж не забувайте про луганданійців, які можуть розмовляти українською. Ну, так, але я пам'ятаю, до чого гэта, до сюди. Але ёсць верагоднасць, што гэтыя самыя луганданійскія ДРГ, калі б яны заставаліся без там нагляду, скажу так, якіх-небудзь расійскіх гэтых камандзіраў, яны попросту знікалі з поля зору расейцаў і здаваліся просто ў палон. Ну, прынамсі, у мяне такая думка. Так, такса вірна, расійская, расіяни, расійсько-українських відрізняється. Ми гакаємо. Мабуть. В нас чути акцент, але добре несуть. Ну, напевно, не веду. Я, калі розмовляю російською, і там, калі розмовляю російською, мені, наприклад, не було білоруського акценту. Калі я розмовляю, дякую вам, Наталя, за активність, яку ви створали у чатику. Так, у TikTok я відповідаю. Ось, у мене нема акценту. Калі я розмовляю по-російську, у мене нема акценту. Калі я розмовляю по-беларуску, у мяне таксама, ну, не могу сказать, что у меня там якая найчыстейшая беларуская мова, але, ну, непоганая, скажем так. Пес. Ось, українська у мяне погана. Погана українська. Яшчэ і таму, што, скажем так, тое, што я чую сябе ў галаве, і тое, што я вымаўляю, яно адрозніваецца. І саме таму на гэтай падставе я і раблю такія вывады, што моя украінская не вельмі добрая. Таму што тое, што я чую ў галаве, значна лепш гучыць, чым тое, што я вымаўляю. Так, як кажуть китайці, щоб змінити народ, потрібно 2 покоління. От і нам так з українською. 50 років, ну так, 2 покоління, ну, лічиться, що покоління – це 25 годов. Ось, але, ну, улічуючи уплив Росії на Україну, на Білорусь, на ту ж саме, я думаю, тут... Видите, пише 2 поколениями после развала России. Все это скончилось. Так, Байден оголосив про вихід з президентської гонки. Ви бачили, що цей долбойоб робить? Пробує голову про цей. Такі тут, ну, знаєте, такі в креслах такі поручні. І він про ці поручні не хоче голову просунути. Поліз. Поліз. І що ти поліз? Що ти поліз? Сумно йому. Гулять хоче. Да? Я ще недостатково володаю хасячою мовою, як би їм. Затім вже треба почекати хвилин 10-15. Мабуть, 20. Ось. Ну, що я можу сказати?
Ну, гэта лепш, чым працягваць пазорыцца з тым, што ён у яго было. Тое, што пачалося яшчэ там падчас гэтых дэбатаў, што ён там щось не вывозіў. Потым назваў Пуціна прэзідэнтам Украіны падчас саміту, потым Осціна назваў якимось там чорным чалавекам. Таму калі зняў, то добра. Тут зараз цікава, хто будзе замест яго. Я бачила, що в чаті Ісландії ви пишете українською. Так, я во всіх українських чатах я пишу українською. У некоторых чатах я пишу нават ще російською, тому що там є довбойови, які не розуміють іншою. Ну і я ображаю їх праз російську мову. Самоуживаючи до їх російською мову, я їх тим самим ображаю. Так. Читаємо далі. Бідон знявся. Більшість українців знають українську, просто вони вийо. Ну, напевно, тому що, ну, якби... Я не знаю, коли громадство вокруг тебе розмовляє українською, ну, якби, в чим проблема розмовляти українською? Коли в Білорусі хтось, наприклад, окремя мені розмовляв по-білоруську, окремя некоторих ведучих на БТ, це білоруське телебачення, які не то, що розмовляють по-білоруську, а попросту ведуть новини там по-білоруську. Ось, розмовляли по-білоруську, мабуть, я розмовляв у Білорусі по-білоруську. Але, на жаль, так не відбувається у Білорусі. А в Україні, ну, я, наприклад, коли ось у 21-му році приїхав, коли я там десь гуляв і бачив, як діти там со школи йдуть і розмовляють українською. Я просто охуєвав. Тому що зустріти білоруських дітей, які вийшли зі школи і там щось обмірковували по-білоруську, ну, це вогулі немагчыма. Такого не існує. На території гэтага сусвету. Так, колись я працював на одному підприємстві в Харкові, і там треба було здавати екзамени для зарплати. Причому на українській, так всі зразу згадали її, навіть тих, хто кричав, що не знають. Ну, у Білорусі неяк було, що гэтым депутатам там у парламенце десь там у нулевых годах, здаецца, трэба было здаваць беларускую мову, пісьменны экзамен. І так сталася, що там 93%, здаецца, не здалі экзамен на станоўчую адзнаку. То бишь, станоўчая адзнака гэта не 3. 3 гэта адмоўная адзнака. На 4. На 4 і на 5. По 5-бальнай шкале тады яшчэ ўсё гэта лічылася. І было вельмі складана некаторым дэпутатам, але потым, я так разумею, гэтыя ж самыя дэпутаты гэта ўсё і скасавалі. Так, апрышка Довбуш наш карпатскі Робін Гуд. Ну, напэўна, я не знаю. Що? Ну, грузинам вроде вдалося в них молодь вроде не говорить російською. Не знаю, чи правда. Собачка хоче уваги. Собачка хоче гуляти. Ну, що тут можна сказати? Дід є дід. Ось. Ну і повертаючись знову до всіляких гэтых замовлень на забойство, в Україні так само було багато. І що так показово, до речі, супала податок, что на наступный день это годовина забойства Павла Шеремета. Павел Шеремет — это белорусский журналист, які утек, скажем так, з Білорусі,
у свой час. Ось ён быў на ОРТ расійскім, працаваў, быў журналістам у Беларусі, прадстаўніком кампаніі. Ось у свой час нават Лукашенко яго пасадзіў, але там нават Ельцин яшчэ на той момант за яго упісаўся, і прыйшлося Лукашенку Павла Шеремета адпусціць. А за што саме Лукашенко пераследаваў Павла Шеремета? За фільм «Даследаванне». Называўся ён, паглядзіце, я у закрэпленых каментарах, якіх, дарэчы, не так шмат, таму, мабыць, хопіць і аднаго каментара. Дакладней, мой каментар можа быць адзіным. Ось, гэта «Дзікае паляванне караля Стаха». Гэта назва, па-першае, фільму Шеремета і аднаго з твораў расповеду пра аднаго караля беларускага, які таксама займаўся гэтым самым знішчэннем неугодных, як кажуць. Ось, і паглядзіце, фільм досыць цікавы, якраз ён распавядае пра тое, чым займаўся Лукашенко адразу пасля таго, як прыйшоў да ўлады. А займаўся ён тым, што пачаў знішчаць усіх незадаволеных. І вельмі шмат людзей папросту зніклі. З самых вядомых гэта журналіст Завадскі, які шосьці там не то зняў падчас ягонай камандзіроўкі ў Чечні. Гэта, дай Бог памяці, даць прозвішча. Міністр абароны Беларусі. Блин, да ладно. Я ж узгадваў. Блин. Что ж такое? У яго нават на Вікіпедыі нема. Что это за такое? Что за Википедия такая, где нема этого самого? Міністра обороны, який знік. Короче, не пам'ятаю, як його фамілія. Фамілія, прозвище, не пам'ятаю, як. Ну, але ён знік. Після того, як з трибуни парламента пагражаў Лукашенку крымінальнай справай за нецелевое выкарыстанне бюджэтных сродкаў, пасылаючыся на тое, што там Лукашенко сабе щось набыў на бюджэтныя грошы. Ён папросту знік. Сёння ён быў, а заўтра раз і не стала чалавека. І гэта сама тое, як працуе Расія. Як працуе Расія, усе гэтыя НКВДшныя штукі і гэтак далей, за больш чым 100 гадоў гісторыі нічога не змянілася. Як забівалі, катавалі і расстрэльвалі, пачынаючы там з 17-18 году мінулага стагоддзя, так і зараз нічога не змянілася. І прыклад Ірыны Фарыон гэтаму прыклад. Як гэта таўталагічна прагучыць. Таму Захаренко, дакладна, гэта быў Захаренко. Пра яго, дарэчы, нават няма ў Вікіпедыі. Я адкрыў Вікіпедыю міністра абароны Беларусі, і там нават няма узгадкі пра Захаренко. Гэта, дарэчы, да таго ж самага, як працуе сістэма. Яны проста знішчаюць і выкарэньваюць гэтых людзей, што іх не было, пра іх не ўзгадваюць, пра іх ніхто не кажа і ніхто пра іх не распавядае. Зараз нават ніхто не ўзгадае Захаренко, не ўзгадае Завадскага, як ва ўкраіне ўжо не ўзгадваюць пра тое, што дагэтуль не знайшлі прычасных да забойства Шеремета,
Да нават што там Шеремета дагэтуль не пакараныя тыя, хто ўчыняў забойствы падчас Майдану ў 14 годзе. Ніхто не пакараны, следства закрыта. Ёсць літаральна, дарэчы, вось дзесь весной за тых, хто там калісь былі затрыманыя ці атрымлівалі підозры па справах 14 году, гэта ўсё паадмянялася, таму што папросту тэрміны прайшлі, 10 гадоў прайшло. Ну, пра што тут казаць? Усё гэта працуе. Усё гэта працуе так, як працавала раней. Як забівала Расія тых, хто ёй быў нязручны, так і будзе забіваць далей. І паверце, гэта не фараоны, гэта не апошняя ахвяра расійскай імперыі, таму што інакш назваць гэтую краіну немагчыма. Ні па палітычным ладзе, які там, ні па грамадскай свядомасці, якая зараз там. Там імперыя. Адрозненне імперыі ад краіны гэта тое, што ўсе ў імперыі лічаць, што нема імперыі лепш, чым наша імперыя. І мы моцныя і лепшыя, таму што мы належым да гэтай імперыі. І не важна, што мы ходзім сраць у дзірку, у зямлі, на двары. Так, давайте будем закругляться. Тут дочитаю ваши комментарии. Самое цікаве, что российские. Дальше я по-белоруску забивал. Википедию по-белоруску забивал. Причем я забивал зниклый министр обороны Беларуси и там выдала сторонку Министерства обороны Беларуси, там и все про их. И там не было узгадки про Захаренко. Так, Гангадзе, Майдан і не тільки. Ну, я казав про Майдан, про Гангадзе, про того ж самого. Ну, якби нічого не зміняється. І ось так само у нас багато таких справ, і дякуємо Луценко за розвал всіх справ по Майдану. Ну, знаю, у курсі цікавився гэтымі момантамі. Таму ось так. І што паказвае практыка вось гэта вся сусветная, што, па-першае, дэмакратыя ў тым выглядзе, у якім яна існуе зараз, яна непрадуктыўна. Калі хтосьці хоча са мной у гэтым плане паспрачацца, прыводзьце свае, скажем так, доказы у каментары, я ўсё прачытаю, калі будуць каментары, можете зараз там у чаціку напісаць. Але я лічу, што у сучасных рэаліях дэмакратыя непрадуктыўна. Яна не забяспечае тых патрэбаў грамадства, якія мала б забяспечваць. Таму што дэмакратыя у тым выглядзе, у якім яна ёсць зараз, прадугледжвае нейкую завышаныя правы для кожнага чалавека, нягледзячы на тое, што гэты чалавек можа быць папросту дурнем. Гэта я да усялякай талерантнасці, да усялякіх прыдумак. Таму што, якби, іншымі словамі назваць вось гэтыя 45 гендераў, ці колькі там іх на чысці погляд існуе, гэта смешна. Гэта нелагічна. У гэтым няма ніякага развіцця грамадства, супольнасцей. І ў талерацыі гэтых самых людзей, якія лічаць, што сапраўды яно вось так, таксама няма ніякага развіцця грамадства і супольнасці.
Ось, і гэта не толькі там тэндэнцыя якогось кантыненту, напрыклад, там Еўропы, там, ці азійцаў, ці там Амерыкі, Афрыкі. Гэта тэндэнцыя паўсесветная, дзе папросту вось дэмакратыя ў тым выглядзе, у якім яна ёсць, яна страціла сваю ўплывовасць. Ось, таму што папросту пачала даходзіць да абсурдных рэчаў. Такіх, напрыклад, як там дапамагаць ці не дапамагаць Украіне. Той жа еўразвяз, напрыклад, калі там прымае якое-небудзь рашэнне па дапамозе Украіне. І не абавязкова там гэта можа быць звязана з якой-небудзь ваеннай дапамогай, это можа быць гуманітарная дапамога. І вся гэта дапамога накрываецца медным тазам праз папросту незгоду з гэтым аднаго з членаў гэтага самага еўразвязу. А так складзена, што так складзены устаў гэтай арганізацыі, а еўразвяз гэта сама арганізацыя, што рашэнні прымаюцца адзінагалосна, не большасцю. Таму вось і, скажем так, дэмакратыя ў тым выглядзе, у якім яна ёсць зараз, гэта, скажем так, на мой погляд, тупіковая галіна развіцця. Што я на гэты конт думаю? Я думаю, што з'явіцца нейкая, ну не то што там мета-дэмакратыя, як сказаў бы Іванов, якая-небудзь мета-дэмакратыя ці там пост-дэмакратыя, і там андэграунд-дэмакратыя, ну неважна, як яна будзе называцца, але я мяркую, што мусіць з'явіцца плыні, якія будуць адлюстроўваць саме патрэбы. А патрэбы гэта тое, што ў пэўны час мае быць усе адно на некаторыя справы, некаторыя правы людзей дзеля таго, каб рэалізаваць больш важныя правы і гэтых самых людзей. Прыклад гэта, напрыклад, тое ж самае свабода слова. Я лічу, што пад верагоднасцю знішчэння нацыі, і калі параўноўваць права на свабоду слова і магчымасць знішчэння нацыі, то варта рабіць усё, што будзе спрыяць не знішчэнню нацыі, нават калі гэта будзе уціскаць свабоду слова. І гэта рацыянальна. Бо калі хтось не знаў, буслы, гэта лэлекі па-украінску, буслы выкідаюць з гнёздаў слабых ці хворых пташынят. І чамусьці ніхто не лічыць гэта дыскрымінацыяй. Не адкрывае рухаў за уратуем усіх больных і хворых буслянят, якіх буслы выкідваюць са сваіх гнёздаў. Я пра такія рухі не знаю. Ось, таму што гэта рацыянальна. Таму што няма сэнсу там гадаваць, карміць там гэта пташыня, якое папросту усе адно у час, калі трэба будзе там адлятаць у вырай, яно не зможа гэтага зрабіць, яно ўсё роўна загіне. Ну, калі там людзі не дапамогуць. І гэта вытрачанне рэсурсу на гэтае пташыня. І сучаснасць дыктуе такія ўмовы, што саме гэты рэсурс, ён дужа вельмі абмежаны. І калі яго выкарыстоўваць не на 100% у накірунку, які першасны, то можна шмат чаго згубіць. Калі параўноўваць гэта з яшчэ адзін такі прыклад, гэта
паранення. Калі ў цябе разорваная, напрыклад, ярэмная вена, і у цябе царапіна дзесь на плечы. Не мае сэнсу там капацца ў аптэчцы і шукаць пластыр, каб залепіць гэтую царапіну, ці парэз там на руцы, на плечы. Калі ў цябе з вены кроў льецца. Ну, і гэта рацыянальна щось рабіць з тым, што хутчэй прывядзе цябе да смерці, і змагацца сама з гэтым. І сама ось, калі хтось ведае, сістэма Марч, гэта сістэма аказання першай дапамогі, яна сама ось на гэтым і пабудавана. І шматлікія парады для медыкаў пабудаваныя сама на рацыянальнасці. Ось, напрыклад, як парада не надаваць дапамогу падчас бою пабрацімам, якія, напрыклад, нават могуць і дуже громко крычаць і прасіць пра дапамогу. Падчас бою гэта рабіць не рэкамендуецца, таму што калі медык пойдзе аказваць дапамогу падчас бою, па-першае, будзе зменшана эфектыўнасць баявой групы, таму што медык, які аказвае дапамогу, ён не стреляе, не можа страляць. Гэта першы мінус. А другі мінус, медык, які аказвае дапамогу, з'яўляецца добрай, якаснай, нерухомай цэлью. А нерухомую цэль у нерухомую цэль патрапіць значна прасцей, чым у рухомую. Ось. І таму, акрамя вось гэтага параненага, якому будзе аказвацца дапамога медыкам, можа быць забіты яшчэ і сам медык. І саме таму гэтая сістэма Марч і не рэкамендуе аказваць дапамогу падчас бою, калі на гэта няма магчымасці. І нават калі ты аказваеш дапамогу падчас бою, рэкамендуецца класці параненага такім чынам, каб ён засланяў цябе ад варожага вагню. І гэта таксама рацыянальна. Так, гэта можа быць выглядаць неяк там неэтычна, што вось ты там прыкрываешся там целам параненага. Але гэта тое, што, па-першае, уратуе цябе, можа ўратаваць параненага і не дасць ворагу магчымасць мець поспех на гэтым накірунку, таму што вы выжывеце. Вось, а калі нават выжыве толькі медык, група не застанецца без медыка. Гэта рацыянальнасць. І у сучаснай дэмакратыі гэтай рацыянальнасці чамусьці не стала. Зато стала столькі усялякага непатрэбнага, такога, напрыклад, як талерантнасць, якая ўвогуле не патрэбна, на мой погляд, у некаторых рэчах. Ось. І гэта, як його, надання таму, што не ўплывае на жыццё, надання гэтаму нейкіх значных, як гэта сказаць, надання значнасці таму, што не ўплывае на жыццё. Гэта пра адчуванні. Пра адчуванні сябе мужчыны ў целе жанчыны, жанчыны ў целе мужчыны і гэтак далей. Адчуванне сябе небінарнай асобы і гэтак далей. Всё гэта наследкі гэтай самай ужо, можна смела сказаць, імпатэнтнай дэмакратыі. Так, ну, добра, уже 1,5 гадзіны, уже цемна на вуліцы. Фэст на месцы. Ось, таму, так, каментарі і будзем закругляцца. Патрібна якась канцэнтравана дэмакратыя, якщо так можна сказати. Це точно це доходить до маразму.
Може ще пачнуць, та я не пам'ятаю до чого. В нас є такі їх. Так, знову рекламу відключимо. Їх кормлять люди, і на Житомирщині, на лелеку кажуть бусел теж. Ну так, бо буває, підбирають буслов і годують їх. Ну нічого, вони живуть як, ну, якби, як хатні тварини. Или, може, як хатні живьоли. Ну, нормально. А праз год вони, мабуть, там уже будуть здольні і повернуться там до буслов, до дорослих, і там самостойно там льотаць там і пари, наприклад, робіть. Але без допомоги чоловіка, якби, гэтая птушка, якую выкинули з гнезда, тому що вона там хворая, слабая, і там ще буває, що викидують тих, хто агресивний, занадто агресивних пташенят. Бусли так само викидають. Ось, бо там, коли один, наприклад, там відбирає всю їжу у там 2-3, у які там є поруч, його так само викидають. Так, Камела Харріс балотується на пост президента. Байден підтримує Камелу Харріс як кандидатку в президенти від Демократичної партії. Ну, добре. Поглядимо, що з гэтага всього вийде, які там будуть її перші рейтинги і гэтак далей. Буде цікаво поглядеть. А вам я нагадаю, що коли ви лічите, що гэты ефір цікавы і гэта тое, пра што варта чуць не толькі вам, але і вашим знаёмым, блізкім родзічам, сябрам, бабулькам пад пад'ездам і гэтак далей, можете пашырыць гэтае відэо ў сваіх сацыяльных сетках, чатах, там яшчэ дзе-небудзь, дзе заўгодна. Хоць на плоце можете напісаць спасылку на гэтае відэо, але дуже шмат прыйдзецца літараў пісаць. Ось, так само можете поставить подобайку. Можете написать комментар пасля того, як гэтая трансляцыя выйдзе ўжо як відэа. Ось, таму што ўсе гэтыя справы, такія як рэпосты, каментары, лайки або дызлайки, тут не важно што, гэта ўсё ўплывае на алгарытмы Ютуба. Бо праз гэтыя ідзеі ён бачыць, што гэта відэа цікавае і прапануе глядзець як мага большай колькасці людзей. А мы жа хочам, каб беларускамоўны YouTube ці беларускамоўны YouTube украінамоўных сэнсаў і папросту украінскіх сэнсаў пашыраўся, як мага больш людзей пачыналі жыць сваім розумам, а не розумам расіян, якія серуць ім у галовы. Ось, трэба гэта ўсё пашыраць. Ось, а для гэтага трэба ставіць падабайкі, пісаць каментары, рабіць рэпосты, падпісвацца на канал, падпісваць на канал сваіх там бацькоў, сыноў, братоў, будь-якіх там яшчэ родзічаў, усіх, каго толькі зможаце падпісаць. Ось, таксама можаце, калі што ёсць якісь пытанні, пісаць сюды. Гэта мой тэлеграм уласны. А калі ёсць у вас лішнія грошыкі, грыўначкі, ось гэта моя картка, можете закінуць туды колькі грыўняў. Мне на малако, каб было з чым баўтаць пратэін. Ось, дзякую за тое, што... Ой, 1:40, ё-маё. Зноўку рэкорды па працягласці. Дзякуй, што былі, што глядзелі, дзякуй, што стваралі актыўнасць у чаціку і гэтак далей. Слава Украіне і жыве Беларусь!